Вы на канале Свабода Прэміум, тут Алексей Знаткевич і наша гостця сёння Ірына Лясота, прэзідэнтка амерыканскай недзяржаўнай арганізацыі Інстытут дэмакратыі ва ўсходняй Еўропе. Разам з сузаснавальнікам і дырэктарам гэтай арганізацыі Эрыкам Чэнавэтам яны апублікавалі артыкул пад такой назвай, я працытую: «Ці можа Беларусь быць свабоднай? Так, але Захаду трэба будзе паказаць больш рашучасці і менш страху перад Пуціным». Вось такая назва. Спадарыня Лясота, шчыра дзякую, што пагадзіліся на гэтае інтэрв'ю. Дзякую, я радая быць тут і размаўляць для вашай аўдыторыі. Я б найперш спытаўся ў вас, ці лічыце вы, што сярод заходніх лідараў ёсць сапраўдны страх перад Пуціным? І калі так, дык як гэты страх уплывае на іх палітыку адносна Беларусі? Тут сапраўды два пытанні. Па-першае, ці ёсць такі страх? Мой адказ – так. Але ці гэты страх апраўданы? Я б сказала, што мы насамрэч не ведаем. Бо пакуль што Захад па-сапраўднаму не супрацьстаяў Пуціну. Асабліва ад 2008 году, калі ён уварваўся ў Грузію, пазней была сітуацыя з Крымам. І мне здаецца, што не адказваючы на жорсткія крокі Пуціна, Захад усё больш і больш яго баіцца. А якімі, па-вашаму, меліся б быць крокі заходніх лідараў, каб супрацьстаяць яму? Па-першае, Злучаным Штатам трэба сапраўды верыць у тое, што яны кажуць, як раней, гэтак і цяпер. Калі ЗША сапраўды хочуць быць лідарамі ў свеце, змагацца за дэмакратыю, за свабоду, быць абаронцамі цывілізацыі ў розных краінах. Я кажу пра Злучаныя Штаты, бо не хачу паўтараць увесь час і слова «Захад», але гаворка пра ЗША і Захад. Захад дазволіў, каб унутраныя справы Расіі сталі цалкам нецывілізаванымі, аўтарытарнымі. Захад найперш дазволіў Расіі знішчыць апазіцыю, знішчыць незалежную журналістыку, забіваць людзей, саджаць людзей у турму. І калі, напрыклад, паглядзець на цяперашнюю Беларусь, дык я б сказала, што мы талеруем сённяшнія падзеі ў Беларусі, таму што Захад верыў, што Беларусь фактычна частка Расіі. У адваротным выпадку ЗША ўвялі б нашмат больш жорсткія санкцыі і пакаранні. Давайце параўнаем гэта з тым, што Еўрапейскі звяз і ЗША кажуць пра Вугоршчыну. Я цалкам згодная, што Вугоршчына парушае дэмакратычныя нормы, але гэта не супастаўна з тым, што адбываецца ў Беларусі, дзе ідзе сапраўдны тэрор. Беларусы год таму масава паказалі, што яны не толькі хочуць свабодных выбараў, але і свабоды і нармальнай грамадзянскай супольнасці, а ўрад Беларусі ўзмацняе рэпрэсіі. Тое, што за некалькі дзён да візіту Святланы Ціханаўскай у Вашынгтон сілы Лукашэнкі знішчылі офіс Радыё Свабода, было дэманстратыўнай знявагай. Яны маглі гэта зрабіць 2 месяцы таму ці на 2 тыдні пазней, але не, яны зрабілі гэта, каб паказаць, што ў Беларусі можа адбыцца ўсё, што заўгодна. І таму яны арыштавалі дзясяткі новых людзей, у дадатак да тых тысячаў людзей, якія ўжо ў турме. Тое ж самае можна сказаць пра новы арышт такога чалавека, як Алесь Бяляцкі, які ўжо раней быў зняволены і якога ўсе абаранялі і падтрымлівалі. Я ведаю, што ён не зрабіў нічога новага, за што яго можна было б пасадзіць у турму. Зноўку ж, я лічу, што гэта быў жэст Лукашэнкі, каб паказаць, што ён можа рабіць, што хоча. А за дзень да гэтага Лукашенка наведваў Маскву. Зноўку ж, гэта відавочны выклік Захаду. Мы можам рабіць, што хочам. Мы ў вельмі добрых адносінах з Масквой. Расія таксама краіна, якая робіць, што захоча. Да прыкладу, газаправод «Паўночны поток-2». І замест таго, каб сказаць, калі вы не вызваліце ўсіх палітвязняў, мы адклікаем амбасадараў і ўвядзем больш санкцый, ідуць дыскусіі пра тое, што, можа, варта даць больш грошай, падтрымаць грамадзянскую супольнасць. Але як можна падтрымліваць грамадзянскую супольнасць, калі грамадзянскую супольнасць увесь час саджаюць у турму? А грошы, якія Захад хоча даць грамадзянскай супольнасці ў Расіі ці ў Беларусі, канфіскоўваюць і выкарыстоўваюць для абвінавачанняў супраць людзей, якія ўваходзяць у гэтую грамадзянскую супольнасць. Першае, што павінен зразумець Захад, гэта тое, што ў нас вельмі моцная маральная, але таксама і палітычная пазіцыя. But also political position. Well, you are calling in your article
У сваім артыкуле вы заклікаеце не рабіць маленькіх крокаў, а адразу ўвесці ўсеабдымныя санкцыі, у тым ліку супраць асобных сектараў эканомікі і супраць тых людзей, якія фінансуюць рэжым Лукашэнкі. У мінулым шэраг людзей, у тым ліку заходнія аналітыкі, папярэджвалі, што зашмат ціску на Лукашэнку можа падштурхнуць Беларусь у рукі Расіі. Ці лічыце вы абгрунтаванымі такія развагі? Can it push it more? I would say that as today life is concerned, Ці можа гэта падштурхнуць яшчэ болей? Я б сказала, што калі паглядзець на сённяшнюю сітуацыю, дык Беларусь ужо ў расійскіх руках. На маю думку, тое, што цяпер няма поўнага саюзу паміж Беларусю і Расіяй, выклікана тым, што гэта было б нязручна для Расіі. Але наколькі мы ведаем, эканомікі, службы бяспекі, арміі Беларусі і Расіі вельмі шчыльна звязаныя, і іх сапраўды немагчыма адрозніць. Таму я лічу абсурдам і няведаннем сітуацыі заявы, што Беларусь можа трапіць у рукі Расіі. А дзе яна цяпер? Магчыма, што гэта проста адгаворкі, каб шмат не рабіць. Варта памятаць, што палітыка датычна Беларусі мянялася туды-сюды апошнія 15 гадоў. Калі грамадства пратэставала, уводзіліся санкцыі, потым санкцыі здымалі, а потым рэпрэсіі пачыналіся зноў. Гэта няспынны працэс. Існуе эміграцыя. Многія людзі былі пазбаўленыя магчымасці працаваць, зарабляць грошы. Грамадзянская супольнасць паводзіць сябе вельмі мужна, але ў яе застаецца ўсё менш рэсурсаў і сілаў. Яна аслабляецца, калі пратэст ідзе месяцамі, а звонку ніхто яго па-сапраўднаму не падтрымлівае. Шансы на новы такі рух змяншаюцца. Я не здзіўлюся, калі вельмі хутка ў Беларусі з'явіцца новы рух, але сваёй апатыяй Захад аслабляе рашучасць беларусаў нешта рабіць. apathy of the West, we are weakening the Belarus resolve to do something. У вашым артыкуле вы параўноўваеце цяперашнюю сітуацыю ў Беларусі з тым, што адбывалася ў Польшчы ў 1980-е гады. Але мы памятаем, што сапраўдныя палітычныя змены ў Польшчы адбыліся, калі Міхаіл Гарбачоў ужо не быў гатовы выкарыстоўваць вайсковую сілу супраць польскіх дысідэнтаў, супраць руху «Салідарнасць» і ўмешвацца ваеннымі метадамі ва ўнутраныя польскія справы. Ці лічыце вы, што Владзімір Пуцін праявіў бы цяпер такую ж стрыманасць? See, it is another of those situations which is not completely clear, because in the December of 1981, when Solidarity was... Ведаеце, гэта адна з такіх сітуацый, якія не да канца ясныя. Бо ў снежні 81-го году, калі рух «Салідарнасць» быў на піку сваёй сілы, а Захад баяўся, што Савецкі Саюз ужыве вайсковую сілу, польскае войска, якое было часткай варшаўскай дамовы і якое праходзіла падрыхтоўку ў СССР, увяло ваеннае становішча. Больш за 10 000 чалавек арыштавалі. Рух «Салідарнасць» знішчылі. Гэта было вельмі падобна да таго, што сёння адбываецца ў Беларусі. Я не думаю, што мы пабачым, як расійскае войска ўваходзіць у Беларусь, як савецкія войскі некалі ўвайшлі ў Чэхаславаччыну ў 68 годзе ці ў Вугоршчыну ў 56-м. Вельмі добра падрыхтаваная беларуская армія ўжо робіць тое, што войска генерала Ярузельскага рабіла ў 81 годзе. Слабасць Гарбачова шмат у чым была абумоўленая ягонай эканамічнай слабасцю. А гэта было часткова выклікана амерыканскімі санкцыямі. Амерыканцы адмаўляліся даваць крэдыты Савецкаму Саюзу. Савецкі Саюз не меў такой важнай рэчы, як рэжым найбольшага спрыяння ў гандлі. Санкцыі пасля ўвядзення ваеннага становішча ў Польшчы былі вельмі жорсткія і балючыя. Цяпер свет памяняўся, але ўсё адно ёсць санкцыі, якія працуюць больш эфектыўна за іншыя. Я не раз казала, што санкцыі супраць канкрэтных асобаў, напрыклад, тыя, якія ўвялі пасля забойства Магніцкага, былі сапраўды эфектыўныя толькі першыя пару гадоў, калі яны ўдарылі па людзях, якія сапраўды хацелі падарожнічаць, якія мелі банкаўскія рахункі за мяжой. Але скажыце, хіба пракурор з Горадні ці Берасці цяпер хоча паехаць на вакацыю ў Флорыду? І калі мы яму забаронім уезд, хіба гэта будуць сапраўдныя санкцыі? Не. Але калі мы санкцыямі створым такую сітуацыю, што яны будуць адчуваць пагрозу, бо не будзе грошай плаціць ім заробак, калі будуць страйкі рабочых, якія будуць патрабаваць не толькі свабоды, але і хлеба, такія санкцыі спрацоўвалі ў мінулым. Яны спрацавалі супраць Паўднёвай Афрыкі, яны працавалі супраць розных краін у Паўднёвай Амерыцы.
Бо проста смешна лічыць санкцыямі тое, што, напрыклад, нейкай другой жонцы Кадырова забароніць некуды падарожнічаць. Kadyrov to travel somewhere is such a terrible punishment is simply ridiculous. But when we speak about sanctions against Belarus... Але калі мы размаўляем пра санкцыі супраць уладаў Беларусі, іх немагчыма параўноўваць з санкцыямі супраць Савецкага Саюзу, бо Савецкі Саюз не меў вялікага партнера на ўсходзе, які даваў бы яму грошы. Крытыкі кажуць, што санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі і асобных сектараў эканомікі Беларусі не спрацуюць, калі не ўвесці такіх жа санкцыяў супраць Расіі. Бо інакш Расія будзе падтрымліваць Лукашэнку як свайго сатэліта, як сваю марыянетку. It's a very good point. It's why we are saying sanctions should be also against Russia in areas which are directly. Гэта вельмі добрая заўвага. Менавіта таму мы кажам, што патрэбныя таксама санкцыі супраць Расіі ў тых сферах, якія наўпрост звязаныя з беларускай сітуацыяй. Розныя пастаўкі энерганосьбітаў, эканамічныя аперацыі. Але з другога боку, давайце ўявім, што Беларусь цалкам пад санкцыямі і што трэба дапамога з боку Расіі. Расія ўжо ў вельмі цяжкай эканамічнай сітуацыі. Расія можа быць не настолькі ўжо зацікаўленая ў падтрымцы беларускай эканомікі. Кожны раз, калі Пуцін дае грошы, Лукашэнку даводзіцца ездзіць у Маскву і выпрошваць іх, тлумачачы, як ён увядзе нават больш жорсткі рэжым, чым у Расіі. Магчыма, гэта адна з ідэяў расійскага боку. Пакуль ёсць Беларусь з яе рэпрэсіямі, людзі не звяртаюць дастаткова ўвагі на тое, што адбываецца ў Расіі. Акрамя таго, Беларусь выкарыстоўваюць як мадэль для таго, што потым адбываецца ў Расіі. Але я цалкам згодная з вамі. Санкцыі толькі супраць выспы пад назвай Беларусь недастатковыя, калі пры гэтым не пракантраляваць тыя часткі расійскай эканомікі, якія падтрымліваюць Беларусь. It's not enough if one doesn't also hit different parts of the economy which are supporting Belarus. Вы доўгі час працавалі з Польшчай у 1980-е і пазней. Якія польскія урокі ёсць з тых часоў і з пазнейшай трансфармацыі Польшчы? Урокі як для Захаду, гэтак і для людзей у Беларусі. Maybe it will not be the lessons that everybody considers the most important. For me, the most important was to... Магчыма, гэта урок, які мала хто лічыць найважнейшым. Для мяне найважнейшым было дазваляць вялікую ступень спантаннасці і плюралізму. Я цяпер кажу пра часы апазіцыі ў Польшчы. На пачатку гэта было вельмі заўважна, а потым зменшылася. У апазіцыйным руху існаваў вялікі плюралізм. І я лічу, што людзі ў канкрэтнай краіне, у той жа Беларусі, нават калі яны не настолькі дасведчаныя ў палітычных навуках, як заходнікі, маюць інтуіцыю. Мы, Захад, Злучаныя Штаты, Еўрапейскі звяз, не павінны казаць ім увесь час, што варта рабіць. Калі яны просяць нашых парадаў, мы павінны даць гэтыя парады, але мы не павінны першыя казаць ім, што рабіць. Бо гэта была адна з найбольшых памылак, якія адбываліся ў Польшчы, асабліва ў апошнія гады руху «Салідарнасць». Падтрымка салідарнасці і падтрымка іншых краін таксама паказала, што грошы не самае важнае. У сэнсе матэрыяльнай падтрымкі важна, каб людзі мелі працу, важна падтрымліваць палітычных вязняў, іх сем'і. Але інстытутам, арганізацыям трэба невялікая колькасць грошай. У зваротным выпадку яны пачынаюць занадта прасоўваць уласныя інтарэсы. Я думаю, тое, што цяпер адбываецца ў Беларусі, гэта вельмі прыгожы рух. Ён бачыцца як вельмі спантанны. У ім удзельнічае шмат маладых людзей, што таксама было і ў салідарнасці. І мне здаецца, што каардынацыйная рада – гэта плюралістычная арганізацыя, якая аб'ядноўвае розных людзей, розныя групы. Ёсць падставы для аптымізму. На жаль, я атрымоўваю допісы, навіны з Беларусі, дзе кажуць, што Захад нас кідае, магчыма, яны хочуць, каб мы ўсе з'ехалі за мяжу і спынілі пратэсты. У Польшчы былі такія ж часы, нават горшыя, а потым усё вярталася. Я думаю, што імкненне да свабоды мацнейшае за любую іншую сілу. Беларусь сярод тых краін былога Савецкага Саюзу, якія пакутавалі найбольш, але беларусы ўсё адно вярталіся і казалі ўладзе «не». Я думаю, што рэакцыя пасля выбараў у мінулым жніўні паказала, што людзі інстынктыўна ведалі, што адбываецца і чаго яны хочуць. Instinctively even what is happening and what they want. Thank you very much. Шчыра дзякую. Thank you very much.
Please listen. Шчыра дзякую і звяртаюся да ўсіх. Калі ласка, сачыце за Радыё Свабода. Яно было вельмі важным для Польшчы. І я спадзяюся, што амерыканскі ўрад знойдзе сродкі, каб людзі маглі атрымаць доступ да Радыё Свабода рознымі шляхамі. In different ways. Заставайцеся са свабодай, і вы можете подпісацца на наш канал, націсніце званочак пад гэтым відэа.